Слово ўзмацнення я хочу падкрэсліць, і невядома, ці гэта ўвогуле магчыма пры кіраванні Александра Лукашэнкі. І гэта можа стварыць палітычны крызіс у краіне. Лукашенко нарэшце ўпершыню сабраў прэзідыум Усебеларускага народнага сходу. Прэзідыум, які быў выбраны на паседжанні Всебелорусского народного сходу у красавіку. У нас первое заседание Президиума Всебелорусского народного собрания. Еще раз напомню, высший конституционный представительный орган нашего народовластия. Больш паўгода прайшло, пра гэты орган ніхто не чуў нічога, і вось раптам Лукашенко сабраў яго і паставіў на ім цікавае пытанне, што нам рабіць з Усебеларускім народным сходам, якія функцыі, якія задачы ён павінен выконваць. І гэта вельмі дзіўна, бо, здаецца, у Канстытуцыі ўсё прапісана, тым не менш пытанне, што з гэтым органам рабіць, паўстала на парадак дня. А вся справа ў тым, што Усебеларускі народны сход быў запісаны як орган, галоўны орган дзяржаўнай улады ў новай канстытуцыі дзеля таго, каб з дапамогай яго ажыццяўляць транзіт улады. То бок Лукашенко планаваў узначаліць гэты орган, які павінен быць некім страховачным механізмам дзеля кантролю за будучым прэзідэнтам, які павінен быць ужо з іншым прозвішчам, скажам так. Ну вось, гэты орган стварылі, надалі яму статус канстытуцыйнага, а Лукашенко сам перадумаў сыходзіць, перадумаў ажыццяўляць транзіт, і таму цяпер гэты Усебеларускі народны сход не патрэбен у якасці галоўнага органа ўлады. І таму рэальна паўстае пытанне, што ж з ім рабіць. Ну вось, правялі чарговае паседжанне, першае паседжанне. Доўга думалі, мусіць, які парадак дня павінен быць. Ну і нарэшце прыдумалі абмеркаванне указу аб паўнамоцтвах старшынь райвыканкаму. Чамусьці Лукашенко назваў гэта стратэгічным дакументам, хаця нічога там стратэгічнага няма, банальная бюракратычная працэдура. І, дарэчы, упершыню за паўгода у інфармацыі пра паседжанне прэзідыуму Усебеларускага народнага сходу Александра Лукашэнку назвалі не толькі прэзідэнтам, але і старшынёй Усебеларускага народнага сходу. Паўгода пра гэты другі тытул як бы ніхто не ўзгадваў. Ну а цяпер вось патрэбілася ў звязку з паседжаннем гэтага прэзідыума. Ну, гэта і ён так сказаў, што ну пакуль я займаю 2 пасады, то тут усё ў парадку. Але вось калі раптам мяне не будзе, то пачнецца разбалансіроўка дзяржаўнага кіравання. Всебелорусское народное собрание не должно давлеть над другими органами власти. Ибо мы создадим сами себе проблемы. Но пока председатель и президент в одном лице должности сосредоточены, естественно, этого не произойдет, я надеюсь. Но потом, а все вы будете жить потом, вы создадите себе, или мы сегодня, завтра можем создать себе большую проблему. Таму што гэты Всебеларускі народны сход, гэта 5-е кола ў дзяржаўнаму вазку, і ён там зусім не патрэбен. І я згоден з тым, што калі Лукашенко не стане, то канфлікт паміж прэзідэнтам, парламентам і Всебеларускім народным сходам ён будзе, і гэта можа стварыць палітычны крызіс у краіне. Президент поручил не останавливать досрочно сбор подписей в его поддержку, несмотря на уже собранное более 1,5 миллиона. У выбарчай кампаніі прэзідэнта працягваецца працэс збора подпісаў. І гэты працэс збора подпісаў паказвае лішні раз, што выбары ў Беларусі не свабодныя і не дэмакратычныя. Лукашенко хваліцца, што сабралі ўжо 1,7 мільёна подпісаў. Але высвятляецца, што зборам подпісаў займаюцца не столькі сябры ініцыятыўнай групы Александра Лукашэнкі, колькі
дзяржаўны апарат. Працэс збора подпісаў адбываецца пад вялікім прымусам. Людзей прымушаюць падпісвацца за Лукашэнку, а тыя, хто адмаўляецца, яны трапляюць у чорны спіс, і наступствы для іх могуць быць даволі дрэнныя. Такога ў Беларусі ніколі раней не было. Адначасова адбылося чарговае вызваленне палітвязняў. Лукашенко зноў памілаваў 32 чалавекі, якіх праваабаронцы называюць палітвязнямі. Прычым гэта адбываецца на тле ўзмацнення рэпрэсій. Вот слово «узмацнення» я хочу падкрэсліць. Тыдзень таму адбылася вялікая аблава, вялікі хапун у рэгіёнах. Затрымлівалі і праводзілі ператрусы адносна вялікай колькасці людзей, якія тым ці іншым чынам адзначаны ў пратэсных дзеяннях. Тым не менш, Лукашенко хоча прадэманстраваць вобраз чалавека, які мае дачыненне да гуманізму, які вызваляе палітвязняў хворых, сталых людзей, у якіх маленькія дзеці. Ну і чарговы сігнал у бок захаду з прапановай пачаць нейкія перамовы. Але пакуль адтуль з захаду ніякіх сустрэчных сігналаў няма, там іх не чуюць менавіта па той прычыне, што гэтыя сігналы супярэчлівыя. Калі з аднаго боку вызваляюць, а з іншага боку затрымліваюць людзей у значна большай колькасці, то фактычна гэтыя сігналы нейтралізуюць адзін другога. І таму, калі ўлады сапраўды хочуць бачыць нейкія крокі ў адказ, то трэба пачаць некую сістэмную лібералізацыю, спыненне рэпрэсій, адмена рэпрэсіўнага заканадаўства, вызваленне ўсіх палітвязняў і так далей. Але пакуль да гэтага вельмі далёка і невядома, ці гэта ўвогуле магчыма пры кіраванні Александра Лукашэнкі.